чэшская тэлевізія прадстаўляе серыял «Пацукі». Голуб Эміль. У далёкай Маравіі, пасярод Валаскага каралеўства, на невялікім сметніку каля Візавіц жылі два пацукі. Годан і Губарт. Гэта я. А з намі гіпсавы карузлік Людвік і Эдзік, паддоследны пацук з Прагі. Жылі мы ў ваўтульных шуфлядах старой швейнай машынкі з відам на пыласос. Раніца была звычайнай, і ў паветры адчуваўся пах прыгодаў. Як спалася, Годан? У нас сёння гарачая гарбата, а як пахне? Добра, шароўна. А яшчэ ў нас сыр старой вытрымкі. Сыр. Толькі зірніце, які ў мяне каралеўскі сняданак. Што гэта ў цябе, Эдзік? Адкуль гэта? Усё вам скажы. Ну, добра. Было гэта так. Выйшаў я раніцай на шпацэр. Зазірнуў у кусты, а там старажытны замак. Я туды залез і бачу патаемны ўваход у падзямелле. Цемра. Паўзмрок я прыгледзеўся і здалося, што нешта ўбачыў і ўнюхаў. У той момант туды трапіў прамень святла. У куце скляпення ляжаў сняданак каралеўскі. Я за яго і лататы. Да нас. Да сяброў. А дзе гэта было? Я ж кажу, у кустах на сметніку стаіць замак з прывідамі. А гэтае яйка доказ, што я там быў. Дзе яно? Мы ў цябе яго канфіскавалі, Эдзік. Яно зусім схаладнела. Дрыжыць ад холаду, бедная. Нічога. Прагрэем яго наскрозь, такая смаката будзе. Гэтага ж нельга. Эдзік. Бедная яйка, каму ж яно належыць? Мы гэта зараз праверым. За мной. За мной. Ды дзе той замак, Эдзічак? Ды вось жа. Хадзем. Водзе замак, га? Бачыце? Глядзіце. Эдзічак, гэта ж не замак. Гэта ж галубятня. Якая галубятня? Замак, вунь, флюгер. А вунь, куфэрак скарбаў. За мной! Гэта замак. Скарбы на месцы. Якія скарбы? Дзе яны? Ну, у куфэрку. Вось ён, спадарства. Скарб. Глобус і шлем. Што ж гэта за скарб? А яшчэ компас. Глядзіце, цмок. Цмок. Цмокі не існуюць. Значыць, арол, уцякайма. У нас праблема. Не бойся, Эдзік. Вітаю, браты. Вярніце маё яйка. Я яго забяру.
Арол хоча забраць у нас яйка. Яно наша, мы яго не аддамо. А чаму вы не хочаце мне яго аддаць? Бараніся, арол! Ну што вы, браты? Эдік, што ты робіш? Гэта не арол. Змагайцеся! Што? Гэта не арол? Я не арол, а голуб Эміль, падарожнік. Вось паслухайце. Я быў у Егіпце, каля пірамідаў. Сам сфінкс мне пра гэта пасведчанне выдаў. У Вені сябры ў мяне, тортаў аматары. Крышынкі збіраем мы, увечары ў пратэры. З парыскаю вежай Эфеля я знаўся, у роўнасці з ёй не зраўняцца пізанскай. Вялікі кітайскі мур бачыў берлінскі, бурыў і наведаў усе абеліскі, купляў у Маскве пірашкі і матрошкі, а ў Лондоне дождж намачыў мяне трошкі. Я свет абляцеў, болей лётаць не ў моц, хіба што наведаю шчэ Аламоўц. Значыць, голуб. Эміль, паштовы голуб і падарожнік. Сфатаграфуйце мяне. Ну як? Дзякуй. А дзе ж маё яйка? Ну, Эдік, усё залежыць ад цябе. Ну, добра, яно на швейнай машынцы ў пярыне. Забірай. Дзякуй, браты. У куферку для вас падарункі. Паляцелі, даражэнькі, пакуль. Шаль з Вены. Шкло з Парыжа. І сыркі. Гэтак голуб Эміль атрымаў сваё яйка, а мы каштоўныя падарункі. На сметніку недахопу ў прыгодах няма. Дабранач. Пацукі зусім не хамякі. У нас і выгляд неабыякі. Апроч хвастоў, вусоў і кіпцяў ёсць ашчаціненая поўсць. Прыкрыем вочы параю вушэй. Адно сляпы нас прыме за мышэй. Мы, пацукі, каб гэта даказаць, можам зубы паказаць.